Припинок. Аўтобусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Прыпынак. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўташкола. Прыпынак. Аўташкола. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Прыпынак. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стадыён будаўнік. Прыпынак. Стадыён будаўнік. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ленінградская. Прыпынак. Ленінградская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гаўрылава. Прыпынак. Гаўрылава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школьная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Школьная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Орловская. Прыпынак. Орловская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Прыпынак. Партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Рэспублікі. Прыпынак. Праспект Рэспублікі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крушынская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Крушынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гузнянская. Прыпынак. Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зарэчны. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 28. Прыпынак. Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Светлая. Прыпынак. Светлая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пугачова. Прыпынак. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кавалёва. Прыпынак. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рынак. Лагуна. Прыпынак. Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Луцкая. Прыпынак. Луцкая.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – цэнтральная. Прыпынак – цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Завод Цветатрон. прыпынак – Завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – станцыя Брэст-Паўднёвы. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – станцыя Брэст-Паўднёвы. Канцавы прыпынак.